She's a proud person. She has a strong will. She's funny, curious. Нягледзячы на тое, што розніца паміж намі з Наташай была 1,5 гады, я старэйшы за яе, таксама яна за сваімі падругамі прымала ўдзел у нашых гульнях. То есть, як бы раслі цэлым дваром, усе адзін аднаго ведалі. Час хутка прабяжаў, яна закончыла свой інстытут, я закончыў свой. І вось яна паехала на радзіму у горад Воршу, там уладкавалася ў арганізацыю дзяржаўную сацыяльнай дапамогі, і там работала эканамістам. Цягам часу выйшла замуж за добрага хлопца, нарадзілася 2 дзяцей з розніцай 4 гады. І вось калі я тады пытаў яе, што табе ўвогуле, якім быў стымул, так сказаць, з'язджаць з роднай краіны у пошуках нечага іншага, сказала: ведаеш, Гена, ну я прыкінула, што ўсё сваё астатняе жыццё гэта я буду хадзіць на работу 300 метраў ад дому і абратна, і ўвогуле што мяне можа чакаць? Вельмі цяжка падняць 2 дзяцей на тую зарплату, вось, бо бацька там не вельмі там якія большыя элементы сплачваў, вось, і неяк такой перспектывы асоба яна не бачыла. Жила в таким цудоўнай стране, быў добры муж, матэрыяльны быў дастатак, і тут яшчэ гэта вось хобі з дзяцінства, якая вылілася ў такое захапленне творчасцю. Тот талент настолькі стаў развівацца, што столькі многа ўжо работ паявілася ў Наталі, што яна ў мясцовай там выстаўцы, там была галерэя местачковая, ей предложили экспазіцыю ейных работ. І калі гэта было ўзгоднена, яна прыслала мне артыкул газеты, где был анонс на первой сторонце, анонс работ художницы Натальи Херши. Так и было заголовлено. Я не мог даже поверить своим вачам, что моя сестра анонсуется на мясцовой газете того города, где будет отбываться ей экспозиция. Яна цікавілася палітыкай, яна і раней была, але з цягам часу, асабліва калі пачалі праходзіць гэтыя маршы пратэстоўцаў, туніяцкія маршы, да, калі актыўнасць гэта ўздымалася, асабліва яна прыязджала, і мы многа гутарылі, яна казала, і нейкія пытанні вырашалі, яна многа пытанняў мела. Вось, і была вельмі удзячна тым людзям, якія выказваюць сваю грамадзянскую пазіцыю. Вось, яна была вельмі ўражана тым, што перавага кандыдата Ціхановскую, за якую большасць все-таки галасавала, беларусаў швейцарскіх, заставила в параўнанні з кандыдатам Лукашенко 7,5 разоў. То есть Святлана набрала 7,5 разоў больш галасоў. Гэта ж увогуле такога ніколі не было. Гэта быў такі пад'ём, таму я добра разумею Наталю. Яна ўшла ў шэрагу калоній гэных дзяўчын, якія крычалі і пратэставалі. Усе такія яскравыя, маладыя, не глядзячы ні на сацыяльны статус. Глядзіш і дзіву даеш, ну якія ж тут прастытуткі, якія ж тут наркаманы, дзе ж тут п'яніцы? Господи, аб чым мы гаворым? Вы лічыце народ такім тупым, забітым, што мы будзем верыць тым, што кажуць з экранаў дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі, да? То есть гэта быў марш незалежных людзей. І больш всего уразіла, што гэта была жанчына. Гэта быў жаночы марш. Такую колькасць жанчын ніколі Мінск не збіраў. I got a message in this very moment and that she is catched now and she's in a bus, as in these cars from the police. And then I was shocked. We talked and I told her a short message that she should call her brother. Пацярпелы запрасіў маральнае пашкоджанне 1000 рублёў. Суд пастанавіў. Ужо гэта дастаткова, 1000 рублёў за драпіну. Ребята, да любы чалавек готов за себе за такія деньги поставіць нейкую драпіну, якая праз 3-4 дні зацянецца, нічога не будзе. Але 1000 рублёў, гэта пэўныя грошы. І тое, што она адсядзела 18 сотняў на Акрэсціна, плюс 1000 рублёў, гэта ўжо дастаткова. Вось. І на той момант суда, калі састаяўся 7 снежня, яна ўжо адсядзела 2 месяцы.
Гэта больш чым дастаткова, чтобы пакараць гэтага чалавека, які прыехаў са Швейцарыі, маючы таксама беларускае грамадзянства, чтобы сказаць не, не насіллю, не гвалту, не парушэнню заканадаўства. That's politics about power and not about justice, for not democracy. It's about holding the power to have this country. Я нават лістуюсь са спадаром Ціхановскім, ён ведае пра Наташу, ён піша ў сваіх лістах, што Наташа гэта герой, 100%, так і напісаў, з восклицательным знакам. Для мяне ён кажа так. Вось. І таксама, як і я, яна такая же палітычная зняволеная, вось, яго меркаванне, што не толькі яна, але і ўсе палітычныя зняволеныя будуць сядзець да канца гэтага рэжыму. На жаль, гэта так. It's more to make fear for the other people. It's not for me no question about justice. Or in Switzerland, nobody gets for if you take somebody I don't know away the 2.5 years. That's impossible. It's not. You can't. It's not. Yeah, you know, it's impossible to imagine something like that here in Switzerland. Справа Наталіі разляцелася вельмі шырока па ўсім швейцарскім медыа, вы ведаеце, да? Больш таго, наша прадстаўніцтва тых беларусаў, якія пражываюць у Швейцарыі, яны прымаюць актыўны ўдзел у распаўсюджанні інфармацыі, усіх акцыях пратэсту. Нават у Цюрыху на вядомым масту састаялася акцыя ў падтрымку Наталіі. Нейкія намаганні, а яны адназначна робяцца са стараны Швейцарыі, адназначна. Я ў гэтым не памыляюсь. Той факт, што спадар пасол амаль кожныя 2 тыдні сустракаецца з Наташай у турме, распавядае, амаль гадзіну яны там знаходзяцца. Вось. Ужо адно тое, ён распавядае, якія намаганні прылагае швейцарскае правительства і палітычныя ўлады у плане вызвалення. Але ж вы разумееце, у дыктатарскай краіне ўсё ў руках аднаго чалавека. І якія б удзелы, якія б учынкі не рабілі, конечно, я маю вялікія надзеі на санкцыі, якія зараз пачнуцца са стороны Злучаных Штатаў Амерыкі, бо Джо Байден это той прэзідэнт, які павінен найбольш зрабіць для Беларусі. Гэта дэмакрат, які перш за ўсё змагаецца за правы народаў, за дэмакратычныя ценнасці. І я думаю, што присоединение, долучение Злучаных Штатаў Амерыкі да жорсткай крытыкі і санкцыйнага рэжыму у адносінах да правіцеля нашага, ён неяк павінен усплываць. Не толькі ў дачыненні да Наташынай справе, а ўвогуле я лічу, што нейкае паслабленне павінна некалі адбыцца. Але калі гэта адбудзецца, гэта, конечно, пытанне часу. Тут ніхто не можа загадваць.